Прывітанне. Я Артур Камароўскі, і гэта падкаст «Белы верш» ад онлайн-часопіса «Таўбін». У першым сезоне падкаста я буду размаўляць з аўтаркамі і аўтарамі часопіса пра паэзію, рыфму і верлібры, немагчымасці матывацыю пісання тэкстаў, а таксама пра іх любімыя вершы. Сёння я буду размаўляць з паэткай, пісьменніцай і актывісткай Валерыяй Ваўкагонавай. Разам мы шукалі адказы на пытанні, як гэта быць беларускай паэткай ці паэтам сёння, пра магчымасць і немагчымасць вяртання ў Мінск, а таксама пра любімыя вершы паэткі. Вітаю тебя, Валерія, у падкасце «Белы верш». Урэшце мы сустрэліся, каб запісаць гэты выпуск. Так, вітаю. Мы дамаўляліся не з першага разу, у нас атрымалася, але я вельмі рада, што мы зараз сустрэліся. Для тых, хто, можа быць, чуе цябе ўпершыню, можаш коротко прадставіцца, хто ты і, можа быць, чым займаешься? Меня зовут Валерия Ваўкагонава, я беларуска, якая зараз у эміграцыі. Я паэтка і таксама грамадская актывістка. Я працую з тэмамі грамадскай адукацыі, сацыяльнымі праектамі. Гэта займае большасць майго часу. Вершы, на жаль, займаюць меншасць. Але пра гэта мы яшчэ паговорым, я думаю. Я б хацела пачаць з пытання. Насамрэч, я звычайна там задаю пытанне, як пачала пісаць, там гэта... Я просто читаў твои вершы, подборку одну, і мяне там зачапіла фраза, і я подумаў, гэта лёс. Трэба з гэтага пачынаць. У твоім вершы ёсць такі радок. Вариант вернуться домой уходит все дальше. Насамрэч, гэта для много каго гэта актуальна. І я хацеў цябе запытаць, як ты гэта адчуваеш і ці змянілася штосьці з моманту напісання гэтага верша, таму што, напэўна, ён напісаны не ўчора. Як ты з гэтым? Так, гэты верш, ён у мяне называецца «Першы з эміграцыі», «Первы з эміграцыі». Я яго напісала вось у 21 годзе яшчэ. І там, да, гэты радок пасля таго, які ты прачытаў, вариант вернуться домой уходит все дальше. Там ёсць далей працяг, несколько дней превращаются в несколько лет. І вось гэта сапраўды, мне падаецца тое, што я прадбачыла, што некалькі дзён пераўтварыліся ў некалькі год. Таму што ў 21 годзе, калі я прыехала ў Грузію, Сакартвела, у меня была валізка з сабой на 4 дні. То бок праз 4 дні я планавала вярнуцца дадому. Але я не змагла гэтага зарабіць, бо гэта стала небяспечна для мяне. І вось ужо 4-й год я жыву ў Сакартвела, ў Тбілісі. І так і выйшла, што гэтыя некалькі дзён яны пераўтварыліся ў 4 года уже. І мне падаецца, што гэта было псіхалагічна для мяне важнае рашэнне падумаць адразу пра доўгія тэрміны, не думаць, што праз адзін дзень ці заўтра, ці паслязаўтра я змагу вярнуцца ў Беларусь і ўсё будзе як раней. Гэта была, можа быць, нейкая псіхалагічная абарона такая, адразу пачаць думаць у доўгіх тэрмінах, каб не баяцца гэтага. І я б сказала, што мае адчуванні не вельмі змяніліся з моманту напісання гэтых радкоў, таму што я адчуваю, што так і ёсць. Трэба думаць, што гэта не хутка, але надзея, яна ў мяне была тады і застаецца зараз. Гэта надзея, што я ўсё ж такі вярнуся ў Беларусь. Дзякую, я думаю, што твои словы многім адгукнуцца. І зараз я б хацеў ўсё ж такі вярнуцца да вершаў. Ты сябе ідэнтыфікуеш як паэтка ў тым ліку. І, можа быць, раскажы, як увогуле і калі пачалося твоё вось гэта паэтычнае падарожжа, калі ты пачала пісаць, калі пачала называць сябе паэткай менавіта? Я пачала пісаць вельмі рана. Мне падаецца, што гэта было да школы. Гэта было раней, чым я пайшла у першы клас. Я нешта складала вершы, мне падабалася рыфмаваць словы. Мне вельмі натуральна гэта атрымлівалася. Гэта была як гульня нейкая. І таксама гэта мне падабалася распавядаць гісторыі праз вершы, таму што ў гэтай рыфмаванай форме нават самыя простыя гісторыі, яны быццам бы станавіліся больш цікавымі. Таму што было цікава сачыць не толькі за самой гісторыяй, а яшчэ і за формай. І я памятаю, што я як маленька удзельнічала ў нейкім конкурсе, які рабіў нейкі часопіс, тыпу часопіс «Гастраном»
ці неяк так ён называўся, там трэба было напісаць штосьці пра ежу, я не ведаю, пра прадукты, пра гэты кухонны гарнітур, і там штосьці у меня было пра тое, куды там лыжкі з талеркамі яны кудысьці пайшлі. Ну, карацей, гэта было штосьці, як у Чуковскага, типа, одеяло убежало, улетела простыня, і подушка, как лягушка, ускакала от меня. Вот гэта было кшталту гэтага. Вось, гэта, на жаль, не сохранілася ў мяне гэтая творчасць, але такое штосьці памятаю. А больш ужо асэнсавана так пісаць я пачала ў падлеткавым узросце, дзесьці ў 14-15 год. Гэта быў такі ўзрост, калі я адчула сябе вельмі такой чужэлай, такой адчужанай ад іншых людзей, вельмі адзінокай. Мне падавалася, што тыя людзі, мае сябры, сяброўкі, з якімі я стасавалася, што яны мяне не разумеюць, што ў нас розныя па жыцці нейкія штукі адбываюцца, вось. І таму я пыталася праз вершы выразіць свой стан неяк. Такім чынам, вось у падлеткавым узросце са мной потым яшчэ здарылася першае каханне. Гэта было таксама вельмі складана, і вось з гэтага у мяне уже быў тады камп'ютар, і ў меня з'явілася папка, тэчка ў камп'ютары, якая называлася «Стихі», і вось я тады туды пачала ўжо складаць свае вершы за ўсе гэтыя гады. І першы, які ў меня ёсць, гэта там 2008-2009 год, але тады я іх амаль ні з кім імі не дзялілася, гэта ўсё, як кажуць, было ўстойл, і толькі, можа быць, ужо калі я пайшла ва ўнівер, у меня з'явілася жаданне дзяліцца імі таксама з іншымі людзьмі. Звычайна гэта было проста ў нейкіх кампаніях, калі людзі сядзяць, не ведаю, нешта выпіваюць, потым прыходзіць такі момант, калі людзі пачынаюць дзяліцца сваёй творчасцю, хтосьці спявае, хтосьці грае на гітаре, а я вось чытала вершы, і я бачыла рэакцыю, як гэта добра заходзіць, што людзі вельмі так з вялікім здзіўленнем рэагуюць на гэта, бо яны мяне ведаюць у іншай ролі, да? Вось як сваю там аднакурсніцу ці як сяброўку, і у іх няма падазрення, што я магу пісаць такія вершы. Вось. І мне падабалася рэакцыя, і тады я пачала дзяліцца імі з іншымі людзьмі. І я памятаю, што ва ўніверы я ўдзельнічала ў нейкім лакальным, я вучылася ў БДУ на хімічным факультэце, я ўдзельнічала ў нейкім лакальным конкурсе, дзе трэба было там конкурс талентаў, штосьці такое, і у меня там нават былі самыя з усіх людзей, якія рабілі розныя імпрэзы, у меня был самы высокі бал ад журы за мае вершы. Гэта быў першы момант, калі я іх чытала на сцэне. І менавіта з таго часу я ўжо неяк усвядоміла, што я паэтка. Нават калі у меня няма адукацыі літаратурнай, я ўвогуле ніяк з літаратурай больш не звязана. Але гэта такі складаны шлях, і нават зараз я троху саромеюся казаць дзесьці, што я паэтка, і вось гэта, ну, я хвалююся сапраўды, калі мы записываем гэты падкаст, таму што гэта для мяне першы раз, калі я ў гэтай ролі вось выступаю і кажу пра сваю творчасць. А чаму ты хвалюешся, і ці баішся ты некай рэакцыі, можа быць, крытыкі у свой бок, звязана гэта з тым, ці нешта яшчэ стаіць за гэтым? Можа быць, у меня ёсць у гэтым сэнсе вось гэты сіндром самазванкі, бо падаецца, калі гэта не твая асноўная праца, калі гэта не тое, што ты робіш кожны дзень 24/7, то гэта павінна заставацца ў катэгорыі хобі, каб не было такога, што просто гэта дзяўчынка, як кажу, балуецца, да, вершамі. Вось у мяне, напэўна, ёсць такі страх. В прынцыпе, проста, што ў беларускай прасторы шмат хто паэт ці паэтка, але гэта не асноўная іх як бы дзейнасць, таму магчыма, да гэтага трэба яшчэ прыйсці, магчыма, патрэбен час табе таксама. У мяне, напрыклад, таксама ёсць праца іншая, але я лічу, што ў мяне дзве працы зараз, таму такая паэтычная і яшчэ іншая. Раскажы тады, калі ласка, што табе падабаецца чытаць у паэзіі, каго ты чытаеш, якія паэты, паэткі на першых месцах у тваім рэйтынгу персанальным? У меня, напэўна, таксама будзе не самы чаканы, не самы просты адказ. І я таксама саромеюся ў гэты момант, бо я амаль не чытаю чужыя вершы. І мне было складана пра гэта казаць, таму што гэта
яшчэ дадаецца ў гэтую вось маю капілку да сіндрому самазванкі, бо падаецца, калі чалавек звязаны з літаратурай, з вершамі, то трэба ведаць, хто што піша, трэба ведаць сцэну, трэба ведаць калег, калежанак. Я гэта быццам бы вось так разумею, але ў гэтым годзе пачула інтэрв'ю спявачкі Айгел з Татарстану. Гэта расійскі такі электронны хіп-хоп дуэт у іх Айгел. Я хадзіла на яе канцэрт і потым паслухала інтэрв'ю. І яна там кажа, што вось каб пісаць музыку, ёй не трэба слухаць іншую музыку. У яе ўнутры ёсць гэтая музыка, і ёй не трэба ні натхнення, і ёй не цікава нават слухаць музыку іншых людзей. А ў мне падаецца ў гэтым сэнсе такое адчуванне, што калі я чытаю чыесьці вершы, я вельмі глыбока паглыбляюся ў гэтага чалавека, і мне падаецца, што я яго ці яе вельмі добра ведаю. І для мяне гэта як, не ведаю, як такое глыбокае пагружэнне, на якое не заўсёды гатова. Можа, гэта эмпатыя сільная, можа, што. І таму я для сябе зразумела, што мне лепш за ўсё заходзяць вершы людзей, якіх я ведаю ў рэальным жыцці, тых, каго я, напрыклад, магу пачытаць у Фейсбуку. І з тых, хто публікуе свае вершы ў Фейсбуку, гэта мае любімыя паэткі, гэта Ганна Северынец і гэта Тацяна Нядбай. Вось іх заўсёды я не прапускаю, заўсёды чытаю. І яшчэ ў меня ёсць мая любімая паэтка тут у Тбілісі, гэта зараз тут ёсць украінская паэтка Мальвіна Корж. Яна таксама моя сяброўка, і мне вельмі адгукаюцца яе вершы, але таксама я іх адчула толькі калі я з ёй ужо асабіста пазнаёмілася і пачула, як Мальвіна сама чытае вершы. І у мяне ёсць такая штука, калі я чытаю чыесьці вершы ў вялікай колькасці, напрыклад, зборнік нейкі, тады я пачынаю капіраваць стыль гэтага чалавека. І у меня толькі адзін раз у жыцці такое было, што я прям апанталася, вось паглыбілася ў паэтку, і гэта было ў падлеткавым узросце, калі я паглыбілася ў Маріну Цветаеву. І вось я памятаю, што я вось у 10 ці 11 класе, мне трэба ісці да рэпетытара па матэматыке, а ў мяне там зборнік Цветаевай, і я яго ў тралейбусе чытаю. І вось пасля гэтага у меня ёсць нават цыкл такіх вось цветаеўскіх вершаў, напісаных у яе манеры. І нават зараз на некаторыя мае вершы людзі кажуць, што яны ім нагадваюць Цветаеву. І мне падаецца, што вось гэтая мая штука, што я вельмі эмпатычна стаўлюся да чалавека, паглыбляюся ў кантэкст, пачынаю адчуваць тыя пачуцці, якія чалавек адчуваў ці адчувала, калі гэта пісала. І плюс вось гэтая мая штука з капіраваннем стылю, я вырашыла для сябе абмежаваць чытання чужых вершаў, і я не вельмі адчуваю гэтым патрэбу. Зразумела, я падтрымліваю беларускую літаратурную сцэну, я набываю зборнікі і таксама іх чытаю, але не заўсёды на 100% паглыбляюся ў іх. Зразумела. Скажы, калі ласка, якія у цябе, напрыклад, ёсць зборнікі зараз паэтычныя, калі ты кажаш, ну вось ты штосьці купляеш, было б цікава даведацца, хто у цябе стаіць на палічцы. Да, ну у мяне стаіць зборнік, там не толькі вершы, але проза таксама, але абодва зборніка расцяжэння, вось якія выдаваліся феміністкай беларускай супольнасцю. Першы зборнік выйшаў, напэўна, у мінулым годзе ці 2 гады таму, вось, а другі выйшаў на пачатку 2024 года, і я там таксама яшчэ прымала ўдзел як аўтарка. Можа, пра гэта яшчэ распавядзем. Ну, вось, напэўна, гэта ў меня зараз ляжыць пад рукой, а ў эміграцыі я проста стараюся не мець шмат кніг, бо калі я іх прачытала, я іх проста заношу ў беларускую бібліятэку ў Тбілісі ці ў буккросінг палічку, каб іншыя людзі маглі таксама пачытаць. Мне, честно, хочется написать, выгравировать на груди, набить тату. Я не вывожу. Я эту жизнь больше не вывожу. Дом не выбирают. Ни первый, ни второй, ни третий, ни самый последний, который зароют в землю. Не выбирают родиться в диктатуре, где чистые улицы, где взрывают метро поддельные террористы, а экстремистки с накрашенными ресницами ведут программу «Доброе утро». Не выбирают родиться в желтых полях под синим небом, где суждено узнать, какая красная кровь, а тьма ослепляюще белая в конце единственного тоннеля. Не выбирают родиться под триколором в яслях империи, когда каждый, кто не с нами, тот богом оплеванный, а после смотрит в упор,
перед выстрелом. И также немыслимо представить, что жизнь равняется первому взносу за ипотеку. На сдачу можно похавать в Макдональдсе, или как там его в мире постиронии. Не выбирают дом, ни второй, ни третий, где пан просит пердолить. И хоть план не очень конкретен, он сводится к тому, чтобы не осквернять своей ломаной мовой их чистый язык с носовыми гласными. Ты можешь чувствовать себя чужой и заразной, но правда в том, что своей ты больше не будешь нигде. Или вот еще. Ты выучишь улицы, трассы и правила, получишь пластиковые карточки с датами, и эти даты отмерят твои периоды жизни от первого нотариального перевода паспорта до последнего ВНЖ или штампа в международной защите «Отказано». Ты выучишь плохо еще 2 или 3 языка, примеришь на себя грузинскую чоху, испанскую ропу, аргентинскую кипину, американский капитализм, а еще выберешь цинизм в качестве жизненной философии, но называть его будешь утилитаризмом. И стоя на скале, в которую бьются португальские волны, откупоришь портвейн, закинешь пробку в воду, выпьешь бутылку залпом, а после бросишься в пучину, и будь что будет. Но самое главное будет в том, что ты наконец-то самостоятельно выберешь свой дом. Таксама ты часткова ўжо пра гэта казала, і я пытаў пра гэта ўжо. Вось як суіснуюць твае ідэнтычнасці, як вось гэта паэтычная ідэнтычнасць паэткі, наколькі ёй хапае месца ў тым, чым яшчэ ты займаешься, ці хапае ёй прасторы для нейкай рэалізацыі. Хацела б ты, можа б, больш, напэўна, мець часу і, не ведаю, нейкіх умоў для того, каб пісаць. Можа быць, нейкая рэзідэнцыя пісьменніцкая, пра якую ты думала? Я б сказала, што мне было складана пасябраваць, каб мае вось розныя ідэнтычнасці пасябравалі адна з адной, таму што пасля таго, як скончыла ўнівер і пайшла на працу, а мая праца адразу была звязана з грамадскімі арганізацыямі, з актывізмам, гэта забрала 100% майго часу. І быў перыяд, калі я амаль не пісала, все адно штосьці было. У мяне там у гэтых маіх тэчках з вершамі там ёсць вершы за тыя гады, але гэта было зусім мала майго часу гэтаму я прысвячала. І толькі, напэўна, зараз, ось у 30 год, я зразумела, што гэта вялікая частка маёй ідэнтычнасці, і калі я яе быццам бы пыталась пазбавіцца, калі я перастала пісаць, маё жыццё стала не такім поўным, можа, не такім для мяне натхняльным, натхняючым, таму што вершы гэта мая у нейкім сэнсе псіхатэрапія, і калі у мяне ёсць нейкія складаныя пачуцці, адбываюцца розныя сітуацыі, то гэта для мяне самы першы і самы натуральны сродак гэту эмоцыю пражыць. І гэта таксама дапамагае потым маім успамінам, калі я перачытваю вершы за нейкі перыяд жыцця, я памятаю, што было. І таму у тыя гады, калі я мала пісала, у меня ёсць адчуванне такіх вось выкінутых з памяці год, быццам бы я не магу зноў пагрузіцца ў той стан і ўспомніць, што там было. І таму я зразумела, што я б хацела гэта захоўваць. Гэта, па-першае, вось для мяне важна. І што я пачала рабіць, я вырашыла, што трэба знайсці людзей з гэтай сферы, да, з літаратурнай, каб быць побач з імі, і мне вельмі дапамог удзел у пісьменніцкай лабараторыі. Гэта быў першы вось раз у лабараторыі расцяжэння. Я здзівілася, што гэта так цікава і так натхняльна, калі разам збіраюцца 20-30 чалавек, і ўсе з іх пішуць ці вершы, ці прозу. І таксама былі нейкія заданні, выконваючы якія здымаўся гэты пісьменніцкі блог. То бок, калі ты глядзіш на белы ліст, на белую паперку, і ты не ведаеш, што напісаць, а тут праз нейкія практыкаванні, праз нейкія вобразы можна было гэта раскачаць неяк, вось гэта. І таму я вырашыла для сябе, што калі я буду адчуваць нейкі ступар, калі у мяне не будзе натхнення, я буду шукаць прастору аднадумцаў, каб разам выйсці з гэтага тупіка. Не ведаю, ці ёсць у Тбілісі, напрыклад, такія штукі, як месца для карайтынгу. Я ведаю, што Тоні Важден рабіў таксама у Варшаве такія. Ці ёсць такое нешта ў Тбілісі? У Тбілісі ёсць прастора Кропка, і там ладзяцца розныя івенты, і там быў паэтычны клуб,
Як я разумею, там быў складнік карайтынгу, але я ніколі не прыходзіла. Вось у мяне не было, у той момант не было патрэбы. Но я думаю, што калі пашукаць сярод беларускай супольнасці, можна знайсці ў Тбілісі нейкі такі прасторы, ці можна зладзіць самім. Вось проста я не ўдзельнічала. Што значыць быць беларускай паэткай ці паэтам вось прямо зараз? Як ты гэта адчуваеш і бачыш увогуле? У 2020 годзе падчас беларускіх пратэстаў мяне затрымлівалі, і я была ў беларускай турме. 12 дзён я там была. І я б сказала, што нідзе увогуле нідзе не былі патрэбныя мае вершы так, як яны былі патрэбныя ў турме. Вось таму мне падаецца, што быць беларускім паэтам і паэткай зараз гэта даваць нейкую апору, нейкую моц тым людзям, які ў зняволенні. Я б тут ужо казала пра зняволенне больш шырока. Не толькі тыя вязні, палітвязні, якія знаходзяцца ў турме зараз, але і проста людзі, якія зараз не могуць казаць, у якіх няма словаў, каб выразіць свае пачуцці, ці няма з кім пагутарыць пра гэта, бо гэта небяспечна, ці проста людзі не гатовыя. Вось, мне падаецца, што вершы гэта такая апора, і гэта апора таксама для тых, хто ў вымушанай эміграцыі і таксама не можа неяк з гэтым змірыцца, ужыцца. Вось. І мне падаецца, што наш голас тых людзей, якія могуць складаць вершы, ён дае у нейкім сэнсе, хоць на нейкі час ён дае апору і падтрымку беларусам, беларускам. Ну, я не выпадкова задаў гэтае пытанне, таму што якраз ёсць вялікая частка пісьменнікаў, паэтаў, паэткаў, якія якраз выехалі з Беларусі. І вось гэта становішча, калі ты пішаш па-беларуску, называеш сябе беларускім паэтам ці паэткай, але ты жывеш не ў сваёй краіне, гэта вельмі такое цікавае становішча, і ўвогуле гэтыя адчуванні, якія ўзнікаюць у звязку з тым, дзе ты знаходзішся. Мне падалося, што акурат у нашай размове гэта было б цікава пачуць, як ты гэта адчуваеш, таму што і ты, і я знаходзімся не ў Беларусі, але пішам таксама і па-беларуску, і называемся беларускімі паэтамі. І акурат пра тое, што мы не жывем не ў Беларусі, ты жывеш у Тбілісі, і таксама вось у падборцы я прачытаў верш, які прысвечаны гэтаму гораду. Насамрэч, у цябе ёсць шмат вершаў, дзе ўзнікаюць нейкія гарады. Просто раскажы пра тое, як на твоё пісьмо паўплываў новы кантэкст. Можа быць, канкрэтна горад Тбілісі, не ведаю, можа быць, ты жыла яшчэ не ў нейкім горадзе ў Сакартвеле, іншым. Як увогуле гэты кантэкст паўплываў і, можа быць, трошкі сфармаваў твоё пісьмо, не ведаю. Гэта сапраўды ты вось заўважыў, што ў меня ёсць пра гарады шмат, і яшчэ ў меня ёсць шмат пра лічбы. Аднойчы гэта аналізавала і зразумела, што мне шмат лічбаў таксама сустракаецца. Але калі казаць пра гарады, мне падаецца, што Тбілісі паўплываў не на змест маёй творчасці, бо верш пра Тбілісі у мяне толькі некалькі вершаў, якія можна вось менавіта звязаць з Грузіяй, і адзін вось пра Тбілісі, ён такі проста пра любоў да гэтага гораду, а іншы ён пра грузінскую палітычную з'яву, такую як закон пра інагентаў. Але так я не пішу шмат пра Тбілісі і пра жыццё ў Тбілісі. Але горад на мяне паўплываў у сэнсе свабоды. Мне падаецца, што тут мне стала значна лягчэй праяўляцца як паэтка, бо тут я першы раз у сваім жыцці зладзіла свой вечар маёй паэзіі, запрасіла туды людзей, зрабіла афішу, і все прыйшлі. І гэта быў першы раз у маім жыцці, вось каб людзі менавіта прыйшлі, каб мяне паслухаць. І было больш за 20 чалавек, і гэта было вау. І мне падаецца, што я шмат год пра гэта думала ў Мінску, калі жыла, але ніколі не рашалася. Я не ведаю, можа, проста гэта у эміграцыі пачынаеш адчуваць, што трэба зрабіць усё, што не паспела, таму што не ведаеш, дзе ты будзеш заўтра. І тут я замеціла па сябе, што я значна хутчэй прымаю розныя рашэнні. Вось. І яшчэ ў Тбілісі вельмі шмат творчых людзей у розных галінах. Гэта культурныя дзеячы, гэта мастакі, гэта таксама пісацелі, паэты, людзі візуальнага мастацтва. І проста ў гэтай атмасферы,
калі тут кожны чалавек ці музыкант, ці пісьменнік, ці паэт, ці мастак, быццам бы тут гэта вельмі натуральна дзяліцца сваёй творчасцю. Я прыходжу на нейкія сяброўскія пасядзелкі разам з маімі сябрамі, і потым увечары у нейкі момант усе чытаюць свае вершы ці усе чытаюць нешта, што яны напісалі. І мне гэта вельмі падабаецца. Але зразумела, што я больш усё адно стасуюся з эмігранцкай тусоўкай. Гэта мае сябры, сяброўкі, яны больш з Беларусі, з Расіі, з Украіны. З Грузіі у мяне ёсць некалькі таксама сябровак, але мне ўсё адно складана быць уключаны ў грузінскі мастацкі кантэкст, таму што ёсць моўны бар'ер. Бо грузінскую мову я пачала вучыць, але так добра я яе не вывучыла, навучылася чытаць, пісаць і падтрымліваць смолтокі, і ўсё, таму што не было зразумела, і зараз не зразумела, наколькі доўга я ўсё ж такі буду Сакартвэла. Што є моя зброя? Гэта моя мова, гэта моя праўда. І таму я кажу тое, што адчуваю, тое, што я бачу, тое, што не хаваю. Таму я з'ехала з Беларусі. Я кожны расказ пра сябе пачынаю са словаў. Я беларуска, але жыву ў Тбілісі. І кожны раз гэта кранае, кідаю адчай. І кожны раз гэта мой асабісты Штольперштайн. Я вучу грузінскую мову, і мне падабаецца тое, што яна зусім не падобная на беларускую. Калі я размаўляю з украінцамі, мне становіцца кепска, бо мой горад дзяцінства Менск я, можа, калі-небудзь убачу. Мабыць, гэта будзе праз год, праз 5 ці праз 25 год, але пакуль што я не страціла надзею яго пабачыць. Калі я размаўляю з украінцамі, Чарнігаў знішчаны на 70%. І ў іх ужо няма шанцаў, ніякіх шанцаў пабачыць яго такім, як яны памятаюць. Ніводнага шансу пабачыць тыя вуліцы, па якіх яны хадзілі. Калі яго адбудуюць, ён будзе ўжо новы і прыгожы, але гэта будзе не іх горад. У іх забралі самае святое, што толькі можа быць у чалавека. Гэта горад іх дзяцінства. Горад дзяцінства. Які твой горад дзяцінства? Мой горад дзяцінства гэта Мінск ці Менск. Заўсёды гэта дыхатамія. Я нарадзілася і ўсё жыццё жыла ў Мінску і не збіралася ніколі з'язджаць з яго. Вандраваць так, але з'язджаць не збіралася. У дзяцінстве я жыла ў Зялёным Лузе. Напэўна, гэты раён на мяне вельмі паўплываў, бо мне ўсё яшчэ падабаюцца гэтыя шматпавярховікі, такія вось савецкія. Калі я паміж імі, я адчуваю сябе дома. І таму у некаторых гарадах, дзе я іх знаходжу, у Тбілісі яны адрозніваюцца ўсё адно. А вось калі я была ў Кішынёве, мне падалося, што гэты горад вельмі падобны на Мінск майго дзяцінства, бо у ім не было так шмат мадэрнізацый і у ім няма так шмат новых будынкаў вось гэтых з шкла і бетону. І калі я хадзіла па Кішынёве і рабіла фоткі, у меня ёсць некалькі фотак, калі не прыглядацца да мовы, на якіх напісаны шыльды, яно выглядае як Мінск. Вось штосьці выглядае як Уручча, штосьці выглядае як праспект Незалежнасці. І гэты верш пра горад дзяцінства, ён быў напісаны менавіта ў Кішынёве, бо Кішынёў 2020-х гадоў нагадаў мне Мінск канца 90-х ці пачатку 2000-х. Можа быць, я б не адчула гэтага, калі б я адразу з Мінску паляцела ў Кішынёў, бо я б шукала нейкія адрозненні. А калі я ўжо пажыла ў Тбілісі і паляцела з Тбілісі ў Кішынёў у першы раз у жыцці, то ён мне вельмі нагадаў Мінск, бо, напэўна, вось гэтая ностальгія, вось гэтыя тралейбусы нават, вось шмат было такіх штук, якія падобны на мой Мінск. І зразумела, што горад дзяцінства становіцца такой абстракцыяй, таму што ніколі ўжо ў яго не вярнуцца, бо ён змяніўся, і нават калі ты жывеш у адной краіне, у адным горадзе ўсё жыццё, ты ўсё адно не можаш вярнуцца ў той горад, які застаўся ў тваіх успамінах. Але калі ёсць фізічная магчымасць прайсціць па гэтых вуліцах, пабачыць тыя дамы, можа быць, вярнуцца ў тую кватэру, дзе ты жыла, гэта
неяк лягчэй успрымаецца. І таму мне падаецца, што самае складанае з гэтай канцэпцыі гораду дзяцінства гэта тое, што зараз шмат людзей яго страчваюць за вайны, і ў іх нават уже не будзе магчымасці вярнуцца і прайсціся па тых вуліцах, на якіх яны раслі. Можа быць, з-за таго, што якраз мы пачалі шмат дзе ездзіць і жыць у новых гарадах. Якія ў цябе стратэгіі адбудоўвання некага свайго дому ў гэтых гарадах? Як ты зжываешься з новым горадам? Напрыклад, як это ў цябе з Тбілісі, можа быць, і якім іншым горадам адбылося? Ну вось я была толькі ў Тбілісі, пакуль прыжылася ў Тбілісі, але я думаю пра іншую краіну, таму што ў Тбілісі складана з дакументамі і легалізацыяй у доўгатэрміновай перспектыве. Таму магу казаць толькі пра Тбілісі, што галоўнае, што мне патрэбілася, гэта час. Патрэбны час, каб вывучыць трошкі вуліцы, як яны пабудаваны, каб хадзіць без навігатара, без мапы, каб ведаць, у якой краме што можна набыць. Вось проста будаванне гэтых нейронных сувязяў, калі ты пачынаеш штосьці пазнаваць, і калі ты ўжо не адчуваеш, што гэты горад чужы, і калі ты з адной кропкі гораду можаш дайсці да іншай, не гледзячы на мапу, вось гэта для мяне быў момант, калі я зразумела, што мне стала лягчэй. І ў нейкі момант я быццам бы адчула, што горад ён стаў маім. Для мяне гэта толькі пра час, таму што неяк паскорыць гэта ненатуральна у меня, я думаю, што не адбудзецца, але мы гэта праверым у другой эміграцыі. І такое, я думаю, што гэта будзе складанае пытанне з улікам таго, што ты, як ты ўжо сказала, што ты мала чытаеш вершаў, і я проста хацела запытаць цябе не канкрэтна на гэты дзень, а, напрыклад, на дадзены момант, такі неакрэслены, скажам так, верш вось гэтага моманту, гэта які верш быў бы? З аднаго боку, для мяне верш гэтага моманту гэта заўсёды нейкі мой верш, таму што я пра свае вершы распавядаю пра сябе і пра свае пачуцці, пра свае падзеі. Таму б я б сказала, напрыклад, што гэта мой апошні верш, які я напісала, і калі вось як мы размаўляем зараз, то гэта апошні верш, ён якраз такі пра дом. Ён пра тое, што дом не абіраюць, што мы не абіраем, дзе нарадзіцца, не ў першым нашым доме, таму што мы проста там нараджаемся, і ўсё, гэта такія дэфолтныя надбудоўкі. А потым, калі мы ў вымушанай міграцыі, мы таксама гэта проста такія абставіны, што для мяне гэта было чыстае. Гэта не было ніяк запланавана, што я буду ў Тбілісі, я ніколі гэтага не чакала. І таму другі дом я таксама не абірала, а проста яго прыняла. І зараз, калі я разумею, што трэба з'язджаць з таго, што дакументы, я разумею, што я і трэці дом не буду абіраць. І вось пра гэта мой апошні верш, пра тое, што дом не абіраюць. А калі казаць пра верш вось больш доўгага перыяду, то я б сказала, што гэта быў верш, для мяне верш Тацяны Нядбай, які яна напісала, калі памёр вядомы беларускі праваабаронца Олег Гулак, якога я таксама асабіста ведала, і мы з ім шмат працавалі. І гэты верш, я да яго перыядычна ў сваёй галаве вяртаюся, там ёсць радок, каб ты пабачыў нашу перамогу. І вось я сябе гэта кажу, што я працую, што я нешта працягваю, каб ужо не Олег, а каб іншыя людзі пабачылі нашу перамогу. І каб я пабачыла нашу перамогу. Я думаю, што гэта цудоўнае сканчэнне нашай размовы. Дзякуй табе, і хацеў проста дадаць, што у Тацяны Нядбай будзе кніжка, ці ўжо ёсць, я не сачыў за апошнімі навінамі. Вось таму табе якраз такі падарунак, можна сказаць, здарыўся выпадкова ці не, з улікам нашай размовы. Вось, і яшчэ раз табе дзякую, і спадзяюся да нейкіх новых сустрэч, магчыма, яшчэ будзе нагода з табой пагаварыць. Дзякуй вялікі. Эпізод запісаны з удзелам Артура Камароўскага, Валерыі Ваўкагонавай і Александра Карнічука, а таксама пры падтрымцы Free Беларусь Цэнтр. Шукайце нас на платформах для падкастаў і дзяліцеся спасылкай сябрамі і сяброўкамі. Прыемнага праслухоўвання.